Там, где лето сыпле кветки на луги, светит солнце над полями золотыми, где зимой ляжаць бялюткія сняги, ёсць куточак дарагі маёй радзімы. Не на кожнай карце можна адшукаць тую кропачку і назвы тое слова, але ўсё адно, штогод сюды ляцяць і буслы, і жаўрукі беспамылкова. Тут вясну славляюць песнямі шпакі, ад квіцення яблынь пах плыве салодкі. Тут вядуць жыццёвы шлях свой землякі па-славянску, дамавіта, нетаропка. Разам з сонцам тут заўсёды новы дзень, землякі ў нястомнай працы сустракаюць. А тых песень прыгажэй няма нідзе, дзе нам мамы над калыскамі спяваюць.